18-й сезон тыдня дитячай моды ў Мінску. Юныя мадэлі тэатра моды прадставілі трэнды сезона «Восень-зіма». На подыуме круізныя калекцыі, свабодныя сілуэты з каляровымі прынтамі. І акрамя фэшн-паказу, выхаванцы мадэльнага агенцтва арганізуюць інклюзіўныя пастаноўкі. Юлія Токар пабывала ў творчых лабараторыях. З 5 гадоў яны адточваюць сінхронныя рухі, выпраўку і пэўны вобраз. На подыуме рыхтуюць юных мадэлей. Акрамя дэфіле, выхаванцы сталічнага тэатра моды вывучаюць акцёрскае майстэрства, харэаграфію, эстэтыку. У творчых лабараторыях самастойна распрацоўваюць аўтарскія калекцыі. У нас больше школы эстетики. Именно школа эстетики, которая развивает девочек. Потому что девочкам нужно уметь быть красивой, нужно уметь себя развивать. Красота – это не просто природные данные. Красота – это та душевная, духовная составляющая, над которой нужно работать и которую нужно развивать. Начинаем, естественно, с отработки шага. Мы очень много репетируем, чтобы был у нас красивый, четкий шаг, чтобы мы ходили ровно по одной линии, чтобы у нас была красивая спина, чтобы у нас была длинная шейка. И, естественно, это улыбка. Сёлета мадэлі тэатра зноў адкрылі тыдзень дзіцячай моды ў Мінску. Падчас паказу дэманстравалі новыя трэнды сезона «Восень-зіма» ад вядучых брэндаў. Калекцыя сябе прадстаўляе два блока – круізная калекцыя і ивент-дрэс. Круізная калекцыя – это падзержанне марскова стіля, а ивент-дрэс – это вечернія платья, платья к случаю, костюмы к случаю, не только вечернія, но к какому-нибудь дню рождения і так далее, к случаю. Стылю кэжуал аддае перавагу Лілія Ільіна. Ужо другі год запар юная мадэль дэманструе разнастайны дызайнерскі калекцыі. Сёлета вобраз на подыуме літаральна супаў са стылем самой школьніцы. Мой вобраз, он в себе заключает женственность, и в то же время кэжуал, уличный стиль. И цвета, которые в нём очень, ну, показывают меня. Здесь и тёмные, есть и светлые. И мне очень нравится этот образ, и в нём я чувствую себя комфортно на подиуме. Акрамя фэшн-паказаў, мадэльнае агенцтва арганізуе інклюзіўныя пастаноўкі. Апошнія «Маленькі прынц», «Шчаўкунчык» і «Аліса ў краіне цудаў» рыхтавалі разам з дзецьмі з асаблівасцямі развіцця. А зараз вучні тэатра моды адправіліся на міжнародную стажыроўку ў Парыж, дзе сустрэнуцца з лепшымі французскімі мадэльерамі і атрымаюць вопыт сусветных подыумаў. Юлія Токар, Александр Гарбачоў і Юрый Ціхановіч, агенцтва «Теленавін».